Сябры, шчыра вітаю вас з Магілёва. Чарговы матч 10-го тура Макслайн першай лігі Днепр-Ліда. Каля мікрафона Андрей Леня. І гэтую сустрэчу вы глядзіце на YouTube-канале Асацыяцыі Беларуская Федерация футбола. Адразу ж для вас такая информация. Макслайн – генеральный партнер первой лиги. И у нашего генерального партнера действует интересное предложение. 22% на все пополнения. Что ж, сябры, давайте до галоўных дзеючых асоб, да судейской бригады по першую чаргу. Павел Каранец з Жодзіна сёння галоўны на футбольным полі. Яго памочнікі таксама прадстаўнікі гэтага слаўнага горада Віктор Фамін і Владимир Русак. Чацвёрты арбітр Магілёвец Олег Гурченко, інспектор матча Олег Чыкун са Стоўбцаў. Ну і да складу каманды вось вашай увазе першая адзінаццатка Алексея Добровольскага, галоўнага тренера Ліды. Яўген Грэмза под номером 25 у воротах. Линия обороны справа налево номер 13 Яўген Карпович, 15 Владимир Манаев, Антон Лазаров номер 3, капитан команды и 7 Азам Раджаба. У центре поля опорные пооборонцы справа Марат Василькевич номер 17, слева Арсений Галушка. 17 Василькевич, а 18 Галушка. Менавіта так. Под нападаючым будзе дзейнічаць Данил Куцапалаў, яго номер 11. Ну і тройка у нападзенні. Наперадзе номер 23 Джей Йормі справа, злева адпаведна 20 Мікіта Таргашоў, ну і Александр Бурнос номер 21, лепшы бамбардзір Макслайн першай лігі з 8 галамі, ён наперадзе. Ну і вось прадстаўнікі гасцявой каманды якраз гэтую сустрэчу і распачынаюць. На стадыёне «Спартак» галоўнай магілёўскай арэне гэты паядынак у нас праходзіць. Склад каманды, якую узначальвае Олег Радушка. У воротах Кирилл Вейдегер, номер 35. Лінія обороны. Ну тут таксама чацвёрка, без аніякіх здзіўленняў. Красимир Капов, капитан команды, номер 33, 21 Глеб Вершинин, 88 Федор Юркевич, номер 5 Кирилл Елагин. Два опорных полуоборонцы, Даниил Жабраков, 71 и Андрей Кабышев, номер 29. Артем Петренко, крыху вышэй за іх, у яго на спине номер 34. И наперадзе у атацы номер 91 Артем Мираевский справа, 77 Глеб Жалезнікаў злева и 9 Артем Архипов, гэта форвард. У абедзвюх команд схемы традыцыйныя 4-2-3-1. Можа быць, па хадзе гэтай сустрэчы пэўныя будуць перабудаванні. Конечно, трэба вельмі уважліва за гэтым сачыць. У нас ідзе другая хвіліна, ну і пакуль вось спакойна вельмі магілёўскія футбалісты мячом валодаюць у другой траціне поля. Ну і вось такі закід у напрамку Артёма Архіпова. Яўген Грэмза вельмі уважліва дзейнічае. Выходзіць ён з варот і мяч у рукі забірае, як мы бачым, і гуляе направа. І зноў дыяганаль, праўда, яна не аказалася дакладнай. Гуляе крыху назад Азам Раджабаў на Лазарова, ну і той свайму галкіперу мяч аддае. Ну вось бачым мы, што дастаткова проста з абароны зараз гасцявыя футбалісты выходзяць. Зноў-такі мяч у Раджабава, ён яго перанакіроўвае на правы фланг, пералятае ён і Джея Йормі, і, адпаведна, яго апекуна дастаецца магілёўскім футбалістам. Ну, в прынцыпе, не думаю я, што будуць абедзве каманды спяшацца, будуць разлічваць на бліцкрыг і яго ператвараць у жыццё. Ну, калі нема плану, то, канешне ж, якія могуць быць дзеянні ў гэтым напрамку? Ніякіх. Приглядацца. Імкнуцца каманды адна да адной. Давайте адразу скажам, што у першай частцы турнірнай табліцы Ліда, ну і
Вядома ж, Днепр размяшчаюць саліда на 5-й прыступцы у актыве каманды 16 заліковых балаў. Ну а Днепр на вышыні, на самай вышыні. Першае месца 20 ачкоў. Ну і адпаведна, канешне, вабіць простых заўзятараў, нейтральных, я б так сказаў, гэтае супрацьстаянне вось у 10-м туры Макслайна першай лігі. Мяч на палове поля лідскіх футбалістаў. Юркевіч яго аддае зараз Глебу Вяршыніну. Ну і той гуляе направа на Красіміра Капова. Капітан наперад, правда, яго задумку, пэўна, ўсё ж такі Артём Міраеўскі не зразумеў. Мяч у любым выпадку застаецца за футбалістамі ў сініх цішотках. Ну і, канешне, на правах гаспадароў, на правах лідара турнірнай табліцы падначальныя Олега Радушкі будуць браць мяч пад кантроль, імкнуцца дыктаваць умовы. У гэтым, канешне, мы пераканаемся. Я ніколькі не вагаюся вось на гэты конт. Зноў з мячом Красімір Капаў глядзіць наперад. Мяккі закід, зноў-такі ў напрамку Артёма Архіпова, аднак у гэтай сітуацыі гуляе Владзімір Манаеў. Выдатна. Ну, пісьменна ён дзейнічаў, таму што правільную пазіцыю заняў. Бачым, што вось зараз з абароны выйсці маглі лідскія гульцы, аднак вось крышачку Александра Бурноса ў спіну падштурхнулі сапернікі, і Павел Каранец прызначае штрафны удар. Вось першы фол у нашым матчы. Раджабаў адгуляўся на Владзіміра Манаева. Той вырушвае наперад, перасякае цэнтральную лінію. Глядзіце, Манаеў наколькі смела ідзе наперад, можа быць, і нават імкнецца удар па варотах правесці. Не, перадачу ўсё ж такі задумаў цэнтральны абаронца на партнёра. Хто ж там гэтую атаку падтрымліваў, я не разгледзеў. Можа быць, гэта Александр Бурнос быў, можа і Нікіта Таргашоў, можа і Даніл Куцапалаў. Ну, складана было разгледзець, тым не менш, Днепр ужо ў сваёй атацы гуляе галавой цэнтр дэф ліды. Гэта якраз такі Манаеў быў. Ну і на падборым першы аказаўся Даніл Куцапалаў. Зноў Куцапалаў. Накрываюць яго сапернікі. Бачым мы, наколькі, канешне, настроеныя на гэтую гульню выйшлі магілёўскія футбалісты. Аднак тут яны мяч страцілі. Джэйормі гуляе налева, там Таргашоў. Ну і што расіянін прадпрыме? Таргашоў, удар па варотах. Ну, як казаў класік, моцна, але недакладна. Ну, вось всё тут пачалося ў гэтай атацы падначальных Алексея Дабравольскага са страты мяча магілёўскімі футбалістамі на чужой палове. Я вось у гэтым, напэўна, ўсё ж такі не хачу абвінаваціць, аднак ёсць пытанне па выніках гэтага эпізода якраз такі да Даніла Жабракова. Ну, калі я не памыліўся, ён там мяч страціў у простай даволі сітуацыі, да, ну і ўсё тут скончылася вось такім выпадам. Джэйормі мяч аддаў налева, ну і пазіцыю палепшыў для сябе Таргашоў, прабіў, аднак вышэй варот. Ну, дарэчы, вось гэты расійскі футбаліст пад 20-м нумарам у складзе ліды адзіны, хто з'явіўся у стартавым складзе. Адзіны новы футбаліст вось у параўнанні з гульнёй з Бумпрамам мінулага тура, у якой ліда была мацнейшая 3-1. А так усе футбалісты, тыя, што былі адпраўленыя ў бойку у тым матчы, яны аказаліся ў першай абойме і тут у Магілёве. Што датычыцца Олега Радушкі, то усе тыя ж гульцы, якія выкоўвалі перамогу над Мінскам-2, сёння вось у стартавым складзе. Ну, кажуць, што пераможны склад не змяняюць.
тым прынцыпам Олег Радушка і кіраваўся. Зноў-такі Ліда. Бачым мы, наколькі напорысты на ось ідзе у атаку. Мне падаецца, што зараз падначальная Алексея Добравольскага, ну так, маюць намер перахапіць все ж таки ініцыятыву. Не даюць тут Арцёму Архіпаву за гэты мяч зачапіцца. Лазараў гуляе на Манаева. Ну і бачылі мы, наколькі Владзімир можа ось смела сябе паводзіць, нават у атаку схадзіць. Чаму б і не. Мяч у нагах Евгена Карповича. Праўда, страта і контрвыпад. Можа тут атрымацца, ідзе наперад Жабракоў штрафной, ну і ўсё ж таки паспявае мяч у яго з ног выбіць футболіст лідскай каманды. Гэта Арсеній Галушка быў, нумар 18, апорны паўабаронца Ліды. Да, вось я казаў пра Даніла Жабракова, што ён мяч страціў вось у моманце, памятаем, да, які прывёў да удара Таргашова. Не, все ж таки гэта быў Глеб Жалезнікаў, і ў гэтай сітуацыі таксама Глеб быў, а гэта ўжо удар па варотах Красіміра Капова. Грэмза, яшчэ адзін удар заблакаваны, гэта Арцём Архіпаў ўжо прыкладаўся. Мяч у рэшце рэшт у пальчатках галкіпера Ліды апынаецца. Ну вось вам і гаспадары. Першая сапраўды падзея, якая заслуговвае нашай увагі. Ну вось тут Капаў Красімір узяў ініцыятыву на сябе, прабіў левай ногой. Арцём Архіпаў таксама тут, што называецца, дабаўляў, аднак ужо заблакаваны быў гэты удар форварда Дняпра, і мяч накрыў Яўген Грэмза. Ну вось гэта тое, што, канешне, заўзятары магілёўскай каманды ад яе чакаюць. Зноў-такі давайте мы адзначым Красіміра Капова і яго вось гэтую ініцыятыву. Ён дзейнічае на правым фланзе абароны. Да, Олег Радушка яго менавіта на гэтай пазіцыі выкарыстоўвае. Гэта было яшчэ падчас выступлення Дняпра ў мінулым сезоне у вышэйшай лізе. Ну і таксама вось у гэтым сезоне працягваецца. Ввогуле, конечно, Красімір Капаў гэта футболіст атакуючы. Ну, чаму б не быць крайняму абаронцу, таксама атакуючым футболістам, таксама вось напружваць непрыяцельскую абарону. Вось у гэтай сітуацыі, конечно, Красімір малайчына. Ну, прабіў ён па пазіцыі Яўгена Грэмзы, таму, канешне, у лідскага галкіпера ніякіх праблем там і не магло ўзнікнуць. Ну што ж, глядзім мы далей за тым, што каманды адна адной будуць прапаноўваць. Я ўжо казаў пра перамогу над Бумпрамам Ліды ў мінулым 9-м туры з лікам 3-1. Ну і дагэтуль падначальная Алексея Добравольскага былі мацнейшыя за каманду Дынамо Бдувка. Гэта другі калектыў мінскага Дынама, як вы ведаеце, з лікам 1-0. Та перамога была лічанамі здабыта. Ну ось паехалі яны сюды ў Магілёў, ось каб працягваць гэтую пераможную серыю. Ну, канешне ж, зусім іншыя на гэта планы ў Дняпра. Падначальныя Олега Радушкі маюць 4 запар перамогі над Гомелем 2, Пінскай Валной, Астраўцом і Мінскам 2. Памятаем мы, што у сталіцы 23 траўня з лікам 3-0 Днепр перамог Мінск 2. Ну і большую частку сустрэчы ажно з 12-й хвіліны магілёўцы праводзілі ў большасці, таму што быў выдалены Дабішчук. На 3-й хвіліне ён першую жоўтую картку перад сабой пабачыў, ну а на 11-й другую. Ну вось і такое таксама бывае. Ну, Олег Радушка, дарэчы, казаў, што быццам бы пасля выдалення яго футбалісты менш эфектыўна сталі дзейнічаць. Ну і, канешне, гэта непрыемна даволі уразіла галоўнага трэнера. Хаця у гэтай сітуацыі, калі лік 3-0, тут ужо
галоўны вынік і не зважаць, напэўна, не вельмі зважаць трэба на тое, што там адбывалася вось якраз такі, калі каманда пачала гуляць у большасці. Ну, такое бывае, можа быць, хлопцы Олега Радушкі не чакалі вось развіцця падзей такога нетыповага, я б сказаў, для беларускага футбола. Ну і вогуле для сусветнага футбола. Выдаленне на 11-й хвіліне, ну гэта кажуць занадта. 14-я хвіліна у нас на табло. І у матчы 10-го тура Макслайн першай лігі лік не адкрыты 0-0. Днепр ліда. Мяч у цэнтры поля. Капаў. Ну, в прынцыпе, ось той самы стрэл Мікіты Таргашова з-за межаў штрафной пляцоўкі, пасля якога мяч пайшоў вышэй за вароты. Ну і атака, якая развівалася ў Дняпра правым флангам, пасля якой пайшоў удар Красіміра Капава, а потым Арцёма Архіпова. В прынцыпе, гэтым каманды і абмежаваліся вось у гэтыя першыя чвэрць гадзіны. Да. Учора ў фінале Лігі чэмпіёнаў было больш, напэўна, цікава. Ну, мы, канешне, параўноўваць не павінны, да? Беларускую першую лігу, ну і фінал самага высокага кшталту еўрапейскага клубнага турніра, але тым не менш хочацца, каб вось усё ж такі узорныя футболісты, узорныя каманды былі сапраўды тым прыкладам для наших беларускіх каманд і першай лігі, і, канешне, элітнага дывізіёна. Хацелася б. Ну, гэта нашы жаданні, гэта нашы мары, можа быць, некалі яны і спраўдзяцца. Мяч у нагах Глеба Вяршыніна. Пераводзіць ён на правы фланг. Красімір Капаў, закід пайшоў там на Архіпова, калі я не памыляюся. Ну і што, магілёўцы зарабілі першы вуглавы. Для сябе падачу будзе выконваць Арцём Міраеўскі. Давайте паглядзім, чым гэты стандарт завершыцца. Міраеўскі падач пайшла і згуляў там першым абаронца Ліды. На падборы Красімір Капаў. Перадача пайшла на Глеба Жалезнікава, але яму там перашкодзіў сапернік, і ўжо контрвыпад у Ліды можа тут атрымацца. Ідзе наперад Даніла Куцапалаў. Змяшчаецца ў цэнтр, і перавод ідзе такі дыяганальны. Праўда, не хапіла моц, канешне, гэтай перадачы Куцапалава на Александра Бурноса. Ну, на каго ж яшчэ Даніла мог разлічваць, як не на свайго лепшага бамбардзіра. Ну, вось крыху не давёў да яго мяч. Сябры, дарэчы, карыстаюся момантам і анансую матчы нацыянальнай зборнай Беларусі, якія ўжо зусім хутка у чэрвені адбудуцца. 5 чэрвеня у Барысаве о 20-й гадзіне падначальныя Карлса Алоса з камандай Казахстана згуляюць, уваход вольны. Ну а з камандай Расіі 10 чэрвеня у Мінску на новым нацыянальным стадыёне згуляе каманда Карлса Алоса. Пачатак о 20-й гадзіне, а тыя самыя заветныя квіткі можна набыць на платформе Ticket.Pro. Так што, сябры, абавязкова падтрымлівайце 5 і 10 чэрвеня белакрылых. Яны гэтага заслугоўваюць. Мы вяртаемся ў Магілёў. Мяч страчваюць лідскія футбалісты каля сваёй штрафной пляцоўкі. І што ж тут не атрымалася у Даніла Куцапалава вось у мінулай атацы. Ён крышечку памыліўся і зараз мяч страціў. Ведаеце, такія, канешне, моманты яны могуць вельмі дорага каштаваць. Днепр у атацы, а удар па варотах наносіцца ўрэшце рэшт Андрэем Кабшавым левай нагой. Гадаванец магілёўскага футбола прабіваў, аднак
Сопернік перашкодзіў, заблакаваў гэты стрэл. Ну што ж, магілёўцы дзесьці, можа быць, на нейкія фрагменты страчваюць, фрагменты, эпізоды гульні ініцыятыву страчваюць, аднак ўсё ж такі узгадваюць, што яны на сваёй тэрыторыі гуляюць, на сваёй арэне перад родным заўзятарам. Канешне ж, гэта да многага абавязана. Ну, трэба сказаць, што шчыльненька так. У цэнтры поля, у пазіцыйнай абароне дзейнічае лідская каманда. Зараз вырушыў наперад Галушка. Ну і вось гэтай сітуацыі скарыстаўся магілёўскі футбаліст. Адкрыўся мяч, атрымаў, аднак адразу ж яго страціў. І зноў-такі Галушка гуляе на Джея Йормі направа. Ну і што Ліберет зараз прыпрыме. У штрафную не выйшоў, аднак перадачу зрабіў, а вось да удара справа не дайшла Даніла Куцапалова. Тым не менш, мяч за гасцямі застаецца. Раджабаў закід у штрафную, ну і тут вельмі спакойна гуляе арандаваны у гродненскага Нёмана Кірыл Вейдыгер, і галкіпер адразу ж мяч наперад адправіў і дакладна на Арцёма Архіпова. Архіпаў, перадача, Раджабаў чытае гульню. Ну і тут, канешне, Грэмза павінен гуляць вельмі спакойна. Не, ну нельга тут, канешне, апеляваць да арбітра. Маўляў, гэта быў пас назад на галкіпера. Ну, магілёўскія гульцы, я не заўважу, хто гэта дакладна быў. Ну, не трэба так рабіць. Ну, ніякай перадачы тут не было і намёку нават. Раджабаў проста перахапіў гэты пас. Ні больш, ні менш. Працягваецца наша гульня. І абвастраюючая перадача, глядзіце, якая праходзіць ад Нікіты Таргашова. Ну і у гэтым моманце, канешне, уважліва дзейнічалі магілёўскія футбалісты. Першы вуглавы цяпер ужо для Ліды. На 21-й хвіліне у нас гэты стандарт адбудзецца, і Даніл Куцапалаў ідзе да вуглавога сцяжка. Ну, сваім вуглавым, як вы памятаеце, Днепр не скарыстаўся. Як будзе у лідскім варыянце Куцапалаў, ну і там дабіраецца ўсё ж такі яго партнёр да мяча, аднак мэтанакіравана ударыць не атрымалася ўсё ж такі. Контрвыпад магілёўскай каманды. Джей Йормі адпрацаваў належным чынам, і мяч захаваўся у выніку за лідскімі футбалістамі. Ну, якія там былі варыянты у гульца Дняпра, які рабіў гэты спорт. Арцём Архіпаў гэта быў. Ніхто яго не падтрымліваў, ну і на спіне вісеў ліберыец. У прынцыпе, напэўна, у Арцёма Архіпава няма такой, ведаеце, фенаменальнай тэхнікі, каб ён мог лёгка тэхнічна сысці ад афрыканца і вырушыць на спатканне з Еўгенам Грэмзам. Зноў-такі у пазіцыйным наступе падначалены Олега Радушкі. Красімір Капаў мяч атрымлівае на Міраеўскага. Міраеўскі назад. Юркевіч, Вяршынін. Жабракоў. Юркевіч зноў-такі на Вяршыніна. Нікуды магілёўскія абаронцы не спяшаюцца. Ну і, ў прынцыпе, тут бачым, што і Куцапалаў, і Бурнос ну так інтэнсіўна прэсінгуюць і памыляюцца. Магілёўцы, урэшце рэшт, мяч атрымлівае Еўген Карповіч. Гуляе на Раджабава. Раджабава варыянтаў няма асабліва. Змясціўся назад, ну і на Манаева. Карповіч.
Да, я сказал, что он дзейнічае справа ў абароне, Евген Карпович, аднак не. Ён хутчэй все ж таки опорны паўабаронца. Хто ж там вось справа? Ну, я так разумею, что Марат Василькович, 17 нумар. Так что вось такую абмоўку трэба было зрабіць абавязкова. Ну вось мяч зараз да Васильковича і даходзіць, Василькевича. Даруйце, прастрэл у яго не атрымаўся. Лазараў на Манаева. Ну і цяпер лідскія гульцы тым самым займаюцца, што рабілі магілёўцы. Вось літаральна хвіліну назад, зноў-такі пазіцыйны наступ, аднак асабліва вось як канструяваць гэтую атаку быццам бы госці не ведаюць. І мяч, ну, лагічна страчваюць, як мне падаецца зараз. Міраеўскі у паўфланг там адкрываўся. Ці Петренко, ці Архіпаў, Петренко, здаецца. Аднак прачыталі лідскія гульцы ў чарговы раз гэтую перадачу. Красімір Капаў тварам да сваіх варот, няма варыянту, таму гуляе ён на галкіпера. Ну і Вейдыхер зараз вельмі спакойна дзейнічае. Ну і так звяртаецца да сваіх футбалістаў, каб яны таксама нікуды не спяшаліся і былі спакойнымі. Ну вось у варотах у Дняпра сезон распачынаў Мікіта Сяднёў. Не лепшыя матчы ён праводзіў. Ну і ось пасля адной, другой, трэцяй, там не памятаю, колькі гэтых было ў Сяднёва гульняў, ўсё ж такі трэнерскі штаб зрабіў стаўку на Кірыла Вейдыгера. Ну і той пакуль нічога не псуе, а у пэўных выпадках і выратоўвае магілёўскую каманду. Канешне, ніякага іншага выйсця няма ў магілёўцаў, як зноў-такі ўваходзіць у вышэйшую лігу. Красімір Капаў, можа быць, зараз штосьці атрымаецца яшчэ ў капітана. На Міраеўскага ён гуляе, прастрэл, і Раджабаў перакрывае гэты прастрэл. Яшчэ адзін вуглавы. 26-я хвіліна. Можам казаць, што ўжо у нас экватар першай паловы. Ну, падбіраюцца магілёўскія гульцы да чужых валоданняў. Зноў-такі на падачы Міраеўскі. Удар па варотах. Хто тут імкнуўся нанесці? Я так разумею, што гэта быў цэнтральны абаронца Глеб Вяршынін. Ну, падключыўся ён, які трэба рабіць у такіх выпадках. Не, все ж таки не 21, а 71 нумар. Данил Жабраков пробивал на ближнюю стойку. Мяч пайшоў. Такая хатняя зарыхтоўка спрацавала зараз магілёўскай каманды. Ну вось калі больш акцэнтавана па мячы трапіў Даніл Жабраков, канешне, было б больш эфекту пасля вось гэтага стандарта. Мяч на палове поля магілёўцаў. Страчваюць яго лідскія гульцы. Міраеўскі гуляе назад на Капава. Капаў не спяшаецца. Юркевич. Вяршынін. Ведаеце, нават знешне, так прычоска і падобная Жабракоў і Вяршынін, тут вельмі лёгка, канешне, іх зблытаць. Ну і цікавая сітуацыя, дарэчы, сябры, вось думаў я, што калі будзе у мяне эфір з удзелам магілёўскай каманды, абавязкова я скажу, што, напэўна, ну, такая цікавая рэч можа быць у пэўнай ступені, ну, для беларускага футбола дакладна такая нетыповая. У адным клубе у дзвюх розных камандах гуляюць вось
муж і жонка Глеб і Юля Жалезнікова. І Юля, да рэчы, капітан магілёўскага Дняпра. Ну, вось Глеб Жалезнікаў сёння ў стартавым складзе. Так што гэта цікавы, вельмі цікавая тэма для раскрыцця для журналістаў спартыўных. Так што, можа быць, хтосьці з іх зараз вось глядзіць гэтую сустрэчу на YouTube-канале АБФ, можа вось на гэты цікавы факт звярнуць увагу. У жаночай лізе зараз перапынак з-за таго, што ідзе міжнародная паўза. Ну вось, а Макслайн першая ліга у самым разгар ужо. Можам мы казаць чвэрць. Амаль што чвэрць чэмпіянату пройдзена у нас і аут для Дняпра. Заканчивается уже 29-я хвіліна. Лік не адкрыты ў нашым матчы. Зноў ось такімі закідамі магілёўскія футбалісты карыстаюцца. У напрамку мяч ідзе да Арцёма Архіпова. Там Пятрэнка, калі што, здольны зрэагаваць на скідку Архіпова, прабіць па варотах. Ну вось пакуль гэтыя закіды ні да чога важкага, такога сэнсоўнага, асэнсаванага, напэўна, так лепш сказаць, не прыводзіць. Ну і кусае Ліда ўсё ж такі свайго саперніка. Таргашоў на Куцапалова, закід. Цяпер ужо ад лідскага футбаліста. Відыер з варот выходзіць. Вельмі спакойна дзейнічае ў чарговы раз галкіпер Дняпра. Да, я ўжо распавядаў аб тым, што 20 ачкоў у Дняпра пасля 9 згуляных матчаў. Ну, ось каманда Олега Радушкі губляла балы ў матчы першага тура з Нівай з Доўбізна. 2-2 лік зафіксаваны з Барановічамі, 1-1 у пятым туры. Ну і была слабейшая за Юнік Слабс у трэцім туры, у гасцях 0-3. Ну, што датычыцца Ліды, то ў першым туры у Пінску прайграла каманда Алексея Добравольскага 2-3, прычым прапусціла ў самым канцы сустрэчы, ўжо там на апошняй кампенсаванай хвіліне. Канешне, такое вельмі паражэнне Ліда пацярпела крыўднае для сябе. Таксама было паражэнне ад гомельскага Лакаматыва 1-2 ў пятым туры. Ну і ў сёмым туры прайграла каманда з Ліды Белшыня 1-2. У нас пауза ў гульні. Ёсць там праблемы у лідскага футбаліста. Аднак ён хутка з імі справіўся. Гэта 13-й нумар Яўген Карповіч. Павел Каранец гульню спыніў. Трэба было, канешне, запытацца у Карповіча, што ж з ім там здарылася. Парушэння правіл не было, таму мяч захоўваецца за магілёўскімі футбалістамі. Ну, а тыя вось так у стылі фэрплэй сябе паводзяць. Ну і, канешне, гэта варта павагі. 32-я хвіліна. 0-0. Ну і, в прынцыпе, ведаеце, першы тайм дастаткова сумным у нас оказывается. Не было вострых момантаў, не было чаканых вострых момантаў. Ну і, в прынцыпе, у чаканай колькасці. Ужо неаднойчы я узгадваў пра той самы удар ад Таргашова. Ну і вось атака з удзелам Красіміра Капова і Арцёма Архіпова. Да, можа быць яшчэ стандарт дняпроўскі трэба успомніць. Падача Міраеўскага на бліжнюю штангу. Ну і спроба прабіць ад Даніла Жабракова. Ну а больш нічога, в прынцыпе, на памяць і не прыходзіць.
Кабышаў. Перадача на Архипова. Ну і той так мяч, ведаеце, вельмі элегантна хацеў пакінуць Артему Пятрэнку. Ну, сапернік гэтую задумку прачытаў. Жабракоў у цэнтр пераводзіць. Там Андрэй Кабышаў, адзін з братоў. Вось так гуляе Міраеўскі з мячом унутры штрафной пляцоўкі. Што Артём зараз прадпрыме? Міраеўскі пракідваў мяч праз Раджабова. Аднак все ж таки Азам быў вельмі уважлівым і не здолеў вось так сябе лёгка правесці. Як кажуць, правесці на мякіне. Ну, не атрымалася у Артёма Міраеўскага. Ну, урэшце, магілёўцы правілы парушылі, і будзе Азам Раджабаў мяч у гульню уводзіць. Ну і ўжо звыкла ён дзейнічае, гуляе вось так на Владзіміра Манаева. Да цэнтра ён даходзіць вось так праз Бурноса. Бурнос мяч все ж таки не атрымаў. Гэта сітуацыя ад Евгена Карповіча. Галушка на Таргашова. Таргашоў тут зачапіўся за свае ногі. І такое таксама бывае. Раджабаў. Прастрэл. Йормі гуляе галавой там Глеб Вяршынін. Хто на падборы першы? Першы на падборы Артём Архипаў. Быў там Жалезнікаў. Так як класна зараз гуляў Марат Васількевіч. Ну вось, калі б на Жалезнікава туды Архипаў мяч адправіў налева, то, канечне, контратака могла б выдатная атрымацца ў магілёўцаў. Ну, у перспектыве, канечне, выдатная. Мы у будучыню не можам зазірнуць, да, і тое, што магло б там адбыцца. Ну, в прынцыпе, Васількевіч у гэтай сітуацыі класна здзейнічаў у падкаце. Артём Міраеўскі, мяч на правым фланзе. Атакуе Днепр. Міраеўскі вось так знешнім бокам стапы. Удар па варотах міма. Ну, класна зараз Міраеўскі гуля. А вось прыцэл трэба, канешне, падправіць. Кому? Ну, я так разумею, што гэта Кірыл Елагін прабіваў, 5-й нумар, левы абаронца. Ну, прабіў моцна. Зноў-такі ў бліжні вугал ён цэліў. Мяч туды не пайшоў. Пайшоў міма ворот. Закід наперад. Мяч праходзіць праз Елагіна, ну, але яго Глеб Вяршынін зараз падстрахаваў. Куцапалов. Лазаров. Раджабов. Прессингуе Днепр. Так вось выціскае бліжэй да сваёй штрафной лідскіх футбалістаў. Мяч у Яўгена Грэнзы. Аказваецца, кароткі пас ад галкіпера на Галушку. Галушка на Джея Йормі, ну а той застаўся на месцы. Ну, вось на гэтым скончыўся наступ лідскі, і ўжо магілёўская дружына рыхтуе свой. Чым ён завершыцца? Зараз паназіраем. Юркевіч. Кароткі пас пайшоў. Міраеўскі хацеў згуляць на Архіпова. Да, даводзіцца Артёму Архіпову вось у чаканні мяча спускацца ўніз. Мы ўжо неаднаразова бачылі, што гэтыя закіды не праходзяць на Артёма Архіпова. Ну, вось вырашае ён раз-пораз, што трэба крыху ісці туды ўглыб поля, каб мяч атрымліваецца ад партнёру, ну і ўжо пасля развіваць атаку нейкім іншым чынам. Разлічваючы вось на гэтыя спорты справа Міраеўскага, ну, адпаведна, Глеба Жалезнікава з левага фланга. Ну, пакуль мяча не так часта кранаецца Артём Архипов. Азам Раджабаў выконвае штрафны удар, закід у штрафную пляцоўку. Ну і дазваляе зараз Фёдор Юркевіч з мячом сустрэцца Кірылу Вейдыгеру. Галкіпер гуляе налева. Кабышаў.
Праходзіць жа Йормі Андрей. А ось другого футболіста не здолеў. Елагін гуляе галавой. Дакладна атрымалася. Мяч падхапіў Пятрэнка, аднак Арцём вельмі марудна думаў і прымаў рашэнне. Красімір Капаў. Ось тут цэлы шэраг памылак. Прастрэл, удар па варотах. Пятрэнка як след пад мяч не падладкаваўся. Ну, класная контратака у Дняпра, якая з цэнтра поля развівалася. Прастрэл ад Міраеўскага, ну і удар Арцёма Пятрэнкі. Ось два Арцёмы у гэтай атацы сябе праявілі. Ну, падладкавацца пад мяч, конечно, трэба было Пятрэнку. Я не скажу, што вельмі ўжо так занадта моцна прастрэльваў Міраеўскі. Як і трэба было. Барацьба на другім паверсе. Галушка. Мяч сыходзіць за бакавую лінію. Не так шмат часу, дарэчы, застаецца ў нас да заканчэння першай паловы. І праз колькі хвілін трэба пэўныя высновы зрабіць пасля першай паловы, пасля таго, што мы пабачылі. Ну, змест гэтай гульні, я не думаю, што задавальняе заўзятараў Ліды і Дняпра. Ніхто не можа быць задаволеным. Ну, яшчэ раз скажу, у нас не такія ўжо і кепскія каманды сёння гуляюць. Яны займаюць адпаведна першую і пятую прыступкі турнірнай табліцы Макслайн першай лігі. Ну і, дарэчы, пасля Дняпра на другім месцы Белшына. Так што прадстаўнікі Магілёўшчыны сур'ёзна так нацэліліся на тое, каб выйсці у вышэйшую лігу. Ну, конечно, такая ситуация, калі гэты рэгіён не прадстаўлены у элітным дывізіёне. Вельмі дрэнны удар па варотах, і толькі Каркас зараз Ліду Яўгена Грэмзу у прыватнасці выратоўвае. Вось дык атака. Я тут пакуль разважаў пра тое, што ў магілёўскім футболе адбываецца. Каманда з абласнога цэнтра якраз таки правяла атаку, і Пятрэнка трапляе у папярэчыну варот лідскіх. Ну, павінен быў Днепр зараз выходзіць наперад. Класная атака. Ну што ж, трэба даціскаць магілёўцам, тым больш, што ўжо канцоўка першай паловы, і ў распраўнальню гол будзе вельмі даспадобы. Удар па варотах. Красімір Капаў у вольныя вароты не трапляе. Да. Ну, вось класны момант. Яшчэ адзін. Ну, Пятрэнка, канешне, павінен быў у гэтым моманце забіваць, да, крышачку тут, напэўна, можна сказаць, не падфарціла яму. Самы востры момант Днепр стварае для сябе на 40-й хвілі. Красімір Капаў. Ну што ж, магчыма, мы і адказ ад Ліды яшчэ да перапынку пабачым. Ну, адказваць гасцям трэба, каб, так ведаеце, ну, баланс захоўваць. Ось. Мне ўсё ж таки падаецца, хаця і, думаю, па адсотках валодання мячом Днепр будзе наперадзе, ўсё ж таки дастаткова роўна абедзве каманды гэты тайм правялі. Ну і кагосьці тут вылучаць я ўсё ж таки не наважуся. Давайте да запасных футболістаў я звярнуся. У Ліды у рэзерве адразу два галкіперы. Гэта Алексей Васильев і Ілля Грэмза. Палевыя гульцы Ягор Кананчук, Мікіта Карпук, Мікіта Тарбякоў, Мікіта Шэпет. Роман Грыбоўскі, дарэчы, гадаванец магілёўскай школы футбола. Дзяніс Хадыка і Руслан Аскераў. У Дняпра у рэзерве Даніл Шапко, нумар 12. Владислав Степаненко, Музафар Гурбанов, Владислав Фядосов, Артем Ласточкин, Павел Бардуков и Владислав Тарасенко. Да,
До речі, Олександр Бурнос, про якого шмат кажуть, з причин того, що він тут і зараз лепший бомбардир Макслайн першої ліги, выступаў у Магілёве у юным узросце, калі каманда таксама гуляла ў першай лізе. Калі я не памыляюся, тады Владимир Гевракян узначальваў Днепр. Перадача на Архипова. Архипов прострел, удар по воротах. Зноў Пятренко меў момант. 44-я хвіліна. Ну што, конец гэтай першай паловы застаецца за гаспадарамі. Гэта абсалютна адназначна. Я тут, памятаеце, сказаў, што трэба падсумаваць убачанае ў першым тайме. Ну вось тое, што адбываецца вось пасля 39-й хвіліны, мне асабіста падабаецца. І гэта, напэўна, самы такі важкі вывад, які я магу вось зрабіць па першых 45 хвілінах. Ну, вось, пад канец тайма разгуляліся магілёўцы. Ну, і гэта павінна, канешне, было прынесці плён. Асабліва вось узгадваючы момант з удзелам Артёма Пятрэнкі. Калі я не памыляюся, яго на гэту ударную пазіцыю вывеў цёзка Міраеўскі. Так што вось гэты тандэм няблага сябе праяўляе. Я абарону вельмі хваліў лідскую, ну вось дае яна збой, як мы бачым. Апошняя хвіліна асноўнага часу першай паловы. Гуляе Жабракоў наперад. Міраеўскі адкідае мяч Красіміру Капаву. Зноў Міраеўскі. Ну і перавод ідзе на Глеба Вяршыніна. Трэба зараз звярнуць увагу на Олега Гурченку і яго табло. Колькі ж там кампенсуе Павел Кранец да першай паловы. Міраеўскі закід. Мяч даходзіць ці не? Не, ўсё ж таки не дайшоў да Елагіна. Джэйормі з расіянінам змагаецца і аут для магілёўцаў. Колькі дададзена? Трэба. Одну хвіліну як мінімум каманды перагуляюцца ў гэтай самай першай палове. Ну, павінны, канешне, магілёўцы пасля антракта актывізавацца. Ім трэба перамагаць. Яны ідуць у вышэйшую лігу. Я упэўнены, што Ліда перад сабой вось такія мэты не ставіць. Каманда сталы прадстаўнік другога беларускага дывізіёна. Ну і наўрад ці ёсць у гэтым горадзе рэсурсы, вось каб каманда выступала у Д1, а вось Днепр павінен там быць. Павінен, але колькі ўжо праблем. Апошнія паўтары дзесяцігоддзі ёсць вось у магілёўскім футболе, у клубе таксама. Капаў, ну што, закончылася у нас уже гэтая кампенсаваная хвіліна. Жабракоў, падача, гуляе галавой Джэйормі. І удар з дастаткова сур'ёзнай такой адлегласці, аднак не трапляе мяч у вароты. Што ж, Павел Кранец дае апошні свісток у першым тайме. Днепр Магілёў 0, Ліда 0. Давайце разам з камандамі адпачнём і вернемся на стадыён Спартак праз хвілін 15.
Сябры, мы вярнуліся на стадыён «Спартак» у Магілёве. Другі тайм матча 10-го тура. Макслайн першай лігі. Днепр-Ліда, лік не адкрыты. Ну і даволі такі сумным у нас аказаўся першы тайм. Мы тут з калегам налічылі ўсяго толькі 3 моманты. Ну ось у хайлайце матча гэтыя 3 моманты і будуць у рэшце рэшт. Так што хочацца, каб другі тайм па-іншаму прайшоў, больш са змястоўным ён аказаўся і больш такім, ведаеце, важкім на падзеі, якія любяць заўзятары. Што ж, прагучаў першы свісток у другім тайме Паўла Каранца і адразу ж не прамог вельмі такую выдатную атаку, якая б магла голам завершыцца, правесці. Гэта прастрэл ад Глеба Жалезнікава і мяч у руках галкіпера Ліды. Вароты гэтай каманды абараняе Яўген Грэмза. Далей палевыя гульцы: Антон Лазараў, капітан, Азам Раджабаў, Даніл Куцапалаў, Яўген Карповіч, Владзімір Манаеў, Марат Васількевіч, Арсеній Галушка, Мікіта Таргашоў, Александр Бурнос і Джей Йормі. Склад магілёўскай каманды: Кирилл Вейдыгер, голкипер, Кирилл Елагин, Артем Архипов, Глеб Вершинин, Андрей Кабышев, Красимир Капов, Артем Петренко, Данил Жабраков, Глеб Жалезников, Федор Юркевич, Артем Мираевский, Алексей Добровольский, Олег Радушка узначалюють, адпаведна, Ліду і Днепр. Ну, мы памятаем, что концовка першай паловы неблагой аказалася для гаспадароў, і удар у папярэчыну Артема Петренкі, яшчэ адзін пасля гэтага ў яго быў момант. Ну, а в прынцыпе нагуляла Ліда толькі на адзіны удар, ды і тое не ў створ варот, а вышэй мяч пайшоў пасля стрэла, які нанёс Мікіта Таргашоў. Той, хто уважліва сачыў за першай паловай, я думаю, памятаюць той момант. Тут ёсць праблемы са здароўем у ліберыца лідскага Джея Йормі, і Павел Каранец зараз да яго падыходзіць. Ну, думаю, што ліберыц здольны будзе гэтую гульню працягнуць, так што ўсё нармальна. Ну, гульнявы момант, нічога страшнага тут не адбылося. Штрафны удар. Всё ж такі магілёўцы правілы парушылі. Ну, я сказаў, гульнявы эпізод быў фол. Сапраўды быў. В принципе, такая гульня хвалепадобная была. Днепр все ж таки імкнуўся кантраляваць гульню, кантраляваць мяч, і гэта рабіў, аднак Ліда адказвала. Ліда адказвала, яна, в прынцыпе, піетэту ніякага не было ў яе, будзем так казаць, да, гэтага піетэту перад сапернікам. Ну, вось атакі. Атакі праводзіць, канешне, было складана. І даводзіць іх да ўдару па варотах. Ну, вось толькі той самы удар Таргашова, про які я ўжо сказаў. Ну, і там быў адзін з эпізодаў, калі пайшоў смела наперад цэнтр-дэф Ліды. Владзімір Манаеў адкідываў ён мяч там на лінію ўжо штрафной пляцоўкі, апынуўшыся саперніку, партнёру, але сапернік прачытаў гэтую перадачу. Ну, вось і ўсё, на што нагулялі падначальныя Алексея Добравольскага. Дняпру, канешне, трэба перамагаць. Ён перад сваімі заўзятарамі, ён на першым месцы, і ён галоўны, в прынцыпе, прэтэндэнт на павышэнне ў класе. Закід гуляе галавой там спакойна капітана Ліды Антон Лазараў. Галушка, открываецца Джей Йормі, перадача ідзе на ліберыца, а той памыляецца і ўжо перахапіў мяч Жабракоў на Кабышева. Згуляў Кабышев наперад на Петренку. Ну, зноў-такі недакладна. Андрей Кабышев, ну як так? 49-я хвіліна у нас заканчваецца. Джей Йормі. Такая схаваная перадача, у адзін дотык імкнуўся згуляць 20-й нумар Ліды, Таргашоў Мікіта. Ну і вось так на вынас Фёдор Юркевич, не рызыкуючы. А можа нават і Артем Архипов за мяч зачэпіцца. Не чапляецца. Ну і, в прынцыпе, Артем так зараз
запытальна на памочніка арбітра, глядзеў, маўляў, ну што ж тут, мяне ж падтрымлівалі, чаму ты не сігналізуеш? Рэферы пра тое, што ёсць парушэнне правіл. Ну, так, у прынцыпе, паглядзеў запытальна Артём Архіпаў, ну і ўсё на гэтым. Больш ён ніякіх актыўнасцей не праяўляў. Ну, в прынцыпе, можа быць, сапраўды хацеў так справакаваць арбітра, там і намёку нават не было на парушэнне правіл. Мяч у цэнтры поля зараз. Барацьба за яго ідзе. Капаў на Вяршыніна. Такое мы часто бачылі ў першым тайме. Юркевіч гуляе на Артёме Пятрэнку. Пятрэнка на Архіпава. Архіпаў зноў-такі за мяч не чапляецца. Да, ёсць праблемы у Артёма у гэтым матчы. У першым тайме шматлікія закіды на яго не даходзілі, ці не здольны быў Артём чапляцца, вымушаны быў спускацца за мячом уніз. Таксама ці то мяч да яго не даходзіў, ці то перадачы былі не вельмі дакладнымі. Ну, у ценю так знаходзіўся, в прынцыпе, гэты расійскі форвард, якога мы памятаем па выступленнях за Гарадзею ў першую чаргу. Ну і лепшы бамбардзір ліды і ўсяго першынства. Александр Бурнос таксама ён маўчаў. Што, ў прынцыпе, не павінна здзіўляць. Ну, сябры, яшчэ адзін раз звяртаю вашу увагу, што нацыянальная зборная Беларусі таварыскія матчы ў гэтым месяцы будзе праводзіць 5 чэрвеня на Барысаў-арэне а 20 гадзіне. Каманда Карлса Алоса са зборнай Казахстана згуляе, уваход вольны. Ну а 10 чэрвеня зборная Беларусі першы свой матч на новым нацыянальным стадыёне правядзе супраць расійскай зборнай. Пачатак таксама а 20 гадзіне. Ну і квіткі набывайце на платформе Ticket.pro. Трэба, канешне, схадзіць, паглядзець на гэты новы стадыён, ну і на Барысаў-арэну таксама з'ездзіць. Чаму бы не атака магілёўскай каманды? Ну, класна зараз гуляе Антон Лазараў. Ён выратаваў ліду ад сур'ёзных непрыемнасцей. Артём Архіпаў гэты прастрэл нізам рабіў. Быў ён перарваны Лазаравым. Ну што ж, гэта чарговы стандарт для магілёўцаў. Ну, хто ж там? Сапраўды, зноў гэта Міраеўскі, трапляе ён ось у Таргашовая. Яшчэ адна спроба ад 91-га нумара. Яшчэ адна падача. Юркевіч з мячом сустракаецца. Ну, галавой, канешне, у такой сітуацыі прабіць было складана. Зноў Юркевіч з мячом унутры штрафной выходзіць з яе. Пас назад на Андрэя Кабышева. Кабышев, кароткая перадача, праходзіць. Елагін на дальнюю штангу. Прабіць не ўдаецца Жабракову. На падборы першымі аказваюцца лідскія футбалісты, аднак адразу ж недакладны пас. Красімір Капаў. Што прадпрыме зараз капітан Дняпра? Змяшчаецца ён у цэнтр, ну і напарваецца ўрэшце на праціўніка. Ну а тут што? Тут фол з боку Даніла Жабракова. Мяч у нагах магілёўскіх гульцоў. Зноў Жабракоў, зноў Андрэй Кабышев. Да, і па тым, як падтрымліваюць Днепр, думаю, што там, ну, 1000, может быць, пад 1,5 гледачоў ёсць на трыбунах. Зараз яны пабачылі фол чарговы з боку Даніла Жабракова. І першае папярэджанне Павел Каранец выносіць у гэтым матчы. Якраз такі 71-му нумару магілёўскай каманды. Вось за гэты фол.
Макс Лайн, генеральный партнер первой лиги. Друзья, у нашего генерального партнера действует интересное предложение 22% на все пополнения. С мячом у руках Кирилл Вейдегер. Упершыню мы его ў справе бачым у другім тайме. Гуляе ён направо. Капаў. Глеб Вяршынін. Ну, Жабракоў адзначыўся папярэджаннем, у яго быў момант галявы. Ці, можа быць, ну так, паўгалявы ў першай палове. Прыйшоў ён пасля вуглавога, Міраёўскі падаваў, Жабракоў на бліжняй штанзе, мяч накіроўваў у адзін дотык. Так, зразаў вароты, аднак моцна не атрымалася гэта зрабіць. Кабышаў, Галушка яго накрывае, і адразу ж Арсеній налева, туды на Бурноса. Бурнос перед ім Федор Юркевич. Что Бурнос придумае? На Куцапалова гуля. Куцапалова на Джея Йорме. Той у штрафной пляцоўцы. Что Либерес прадпрыме удар по воротах. Вейдегер на месцы. Ну вось і контрвыпад. Контрвыпад, які пачаўся пасля таго, як накрылі Андрэя Кабышева. Гэта зрабіў Арсеній Галушка. Яшчэ одна спроба магілёўцу, ведаеце, без цэнтра поля зараз гуляе ідзе. Удар па варотах моцны, аднак вышэй. Ну вось калі такая гульня без гэтага самага цэнтра поля у нас працягнецца, я думаю, што ніхто з гледачоў на трыбунах і нашай трансляцыі на YouTube-канале АБФФ, канешне, не будзе супраць. Класны адрезак каманды правялі. 57-я хвіліна стартавала ў сустрэчы 10-го тура Макс Лайн першай лігі Днепр-Ліда. Ну і пакуль ні Алексей Дабравольскі, ні Олег Радушка не праводзілі замены. Я ўжо называў прозвішча тых, хто ёсць у рэзерве. Ну, думаю, што можна гэта зрабіць і яшчэ раз, чаму бы і не. Два галкіперы ў Ліды ёсць Алексей Васильев і Ілля Грэмза. Таксама Егор Кананчук, Мікіта Карпук, Мікіта Тарбякоў, Мікіта Шэпет, Роман Грыбоўскі, Денис Хадыка і Руслан Аскераў. Ну, я думаю, што па такой гульні, магчыма, мы пабачым у справе і Романа Грыбоўскага, для якога Магілёў родны горад. А тым часам у нас замена ў складзе Дняпра, і выходзіць на поле пад 11-м нумарам форвард Уладзіслаў Фядосаў, і ён замяняе Глеба Жалезнікава. Ну, Глеба не надта атрымлівалася ў гэтай сустрэчы, памятаем, мы першы тайм, дзесьці ён мяч страчыў, дзесьці не быў такім актыўным, прапаноўваючы сябе. Больш там гулялі футбалісты ў атацы Днепра праз правы фланг, дзе шчыраваў Артём Міраёўскі. Ну што ж, паглядзім, як Уладзіслаў Фядосаў сябе зарэкамендуе ў гэтым матчы перад сваімі трэнерамі і сваімі заўзятарамі. Да, складаная кар'ера Уладзіслава Фядосава. У прынцыпе, я памятаю, калі ён яшчэ падходзіў пад узрост моладзевай зборнай, колькі там хвалебных гэтых кампліментарных слоў казаў на яго адрас Людас Румбуціс. Памятаеце, дзе ж вы яго ўзялі? Такія вось пытанні у паветра задаваў. Ну, в прынцыпе, гэта ўсё намякала на тое, што будзе яскравая кар'ера ва Уладзіслава Фядосава. Аднак, канешне, тыя самыя траўмы не дазвалялі, на вялікі жаль, рэалізоўваць сябе самым найлепшым чынам. Памятаем мы яго ад'езд у Віцебск, дзе доўга ён аднаўляўся пасля траўм. Былі ў яго спробы і на легіянерскай справе себе праявіць, у легіянерскіх справах. Таксама там не вельмі ўсё атрымлівалася ў камандзе «Маладзечна». 2018 ён выступаў, ну і вось вярнуўся ў Магілёўскі Днепр. Яшчэ раз скажу, заменіў ён вось колькі хвілін назад Глеба Жалезнікава. Ну, магчыма, гэта казырная карта Олега Радушкі у гэтым матчы. Адкідка назад дастаткова рызыкоўная, ну і от так у адзін дотык Вейдегер мяч выносіць за межы поля. Аут для Ліды. Не, ўсё ж такі будзе Азам Раджабаў. Ну, ён там злева гуляе ў абароне, яму больш зручна, і ён павінен гэтыя аўты з таго боку выконваць. Вот мяча з аўта. Куцапалаў открывается под Раджабаў. Куцапалаў
Мяч не атрымлівае іншы футболіст. Подача, галушка. И у апошні момент мяч выносится, правда, недалёка. Йорми, прострел моцны. Мяч пайшоў занадта высока. Аут для Дняпра. И Артем Мираевский укидывае назад на Капова. Капов зноў на Мираевскага. Пас назад. Юркевич на Вейдеера. Низом. Імкнецца Днепр выходзіць з абароны. Гэта, конечно, сімпатычна. І мяч сыходзіць зараз ад Марата Васількевіча. Уважлівым быў у гэтым эпізодзе Владзімир Манаев. Яшчэ раз мяч оказывается у руках Кирилла Елагина. Так, ну и что там? Да, мяч, другі мяч там нейкім невідавочным чынам вось аказаўся на футбольным полі. Конечно, гэта збянтэжыла футболіста і даў свісток Павел Каранец. Спрэчны мяч, ён дастаецца магілёўцам. Елагин назад. Вершинин. Закид. Зноў тое самае. Закид на Федосова. Федосов гуляе головой. Петренко на Кабышева. Няблага. Меняется вектор атаки магілёўскай дружины. Мяч у штрафную низом, однако там нікога, кроме оборонцев. Елагин. Ну что россиянин прадпрыме? Ідзе по пятах у яго Йорми, Елагин, и гэта няўдалы навес. В принципе, можно сказать, что картина не меняется. То, что мы и бачили пасля антракту, бачым и зараз. Днепр імкнецца диктовать свае умовы. Ліда у любы момент здольная контратаковать. Ну и отповедно неприемно здзіўляць соперника. Ну ось пакуль роўна. У нас 0-0 на табло. Атака магілёўцаў. И зараз які момент. Мяч ішоў роўна на ногу Владислава Федосова. Однако у апошні момент мяч выбивае на вугловую Владзімир Манаев. Подача. Головой мяч подразае. Удар по воротах. 1-0. Данила Жабраков. 63-я хвилина. Днепр выходит наперад. Стандарт дапамог подначаленым Олега Радушки вызначыцца зараз. Ну класна. Ну гэта зноў-таки тая самая хатняя зарыхтоўка. Ну у першым тайме там Жабраков быў на бліжняй штанзе, а зараз ён ужо вось рэагаваў на гэтую падрэзку ад Владислава Федосова. Федосов галявая перадача, Данила Жабраков гол головой. Выдатны момант. Ну і, канешне, вельмі зараз задаволеныя усе заўзятары магілёўскага клуба. Ну, в принципе, Днепр зрабіў тое, што і павінен быў. Калі вось гэтыя наступальныя акцыі пазіцыйныя ні да чога не прыводзяць, канешне, на дапамогу павінен прыйсці стандарт. Што і адбылося на гэтай самай 63-й хвіліне. Ну и давайте скажем, что спрацавала замена Олега Радушки. Ось Федосов заменил Железникова. Ну и адзначыўся галявым пасом. До рэчы, яшчэ у першым тайме Данила Жабраков атрымаў папярэджанне, но адзінае, якое вынес у гэтай гульні Павел Каранец, арбітр матча. Ну і вось яшчэ у адной графе у пратаколе адзначыўся Данил Жабраков.
Пакуль што, напэўна, самы эфектны і самы адметны футбаліст на полі ось у гэтым матчы. Ось хочацца мне адзначыць, наколькі узорна проста падрыхтаваны газон на магілёўскім стадыёне «Спартак». Сапраўды такі вось травяны дыван. Ни больше, ни меньше. Йормі! Вставляе ногу Фёдор Юркевич. Ну, гэта было небяспечна для Кірыла Вейдыгера. В принципе, Ліда неблагое ўражанне пакідае ўсё ж таки. Самое галоўнае, што не боится на соперника. З настроем таксама у футболіста Алексея Добровольскага ўсё ў парадку. Может быть, крышечку просто не хапае дзесьці майстэрства. Гульцам вось асабліва на подступах да штрафной пляцоўкі вось у эпізодах, калі трэба апошнюю перадачу аддаць. Контрвыпад магілёўскай каманды. Ну, трэба развіваць сваю перавагу. Пятрэнка, падача, не вырашыў Грэмс з варот выходзіць ўсё ж такі. Ну і мяч галавой за лінію варот выбівае Замраджа. Быў яшчэ адзін вуглавы. А мы памятаем, па выніках якога эпізода забіў на 63-й хвіліны Даніил Жабраков. Вось яшчэ раз дзякуй калегу, момант з голам. Ну, класна ўсё было. Міраеўскі падача, падрэзка ад Владислава Фядосова. Ну і з некалькіх метраў просто расстраляў вароты Даніила Жабраков. Яшчэ адзін стандарт. Яшчэ з таго ж фланга. Зноў Міраеўскі. Падача на гэты раз занадта моцна. З мячом тут сустракаецца Джей Йормі. Сыходзіць ён ад саперніка. Пас у цэнтр. Аднак Фёдор Юркевич тут у шапку не спаў, што называецца. Прачытаў ён гэтую сітуацыю, вырушыў наперад. Ну і вось так апярэдзіў саперніка. Ну, малайчына Фёдор. Што сказаць. 67-я хвіліна тым часам у нашым матчы. Пакуль 1-0, гаспадары наперадзе. Ну і у гэтыя ж хвіліны, калі я не памыляюся, Орша і Белшына у нас гуляюць у 10-м туры. Да, у нас две замены. Две замены. Хто ж у нас там на полі з'яўляецца? Ну, ось 4-й нумар бачу я, Мікіт Карпук. Ага, і Роман Грыбоўскі. Ось галушка Арсеній поле пакінуў. І таксама Мікіт Тархашоў поле пакінуў. Ну што ж, гэта час для Романа Грыбоўскага паказаць сваёй былой камандзе, за якую ён яшчэ ў мінулым сезоне выступаў, што ён можа прыносіць плён і іншым калектывам. Ну, так, ведаеце, в прынцыпе, па такой траекторыі ўніз развіваецца кар'ера Романа Грыбоўскага. Ён быў у гарадзенскім Нёмане, у Славі, потым Днепр, ну і зараз увогуле ў Лідзе аказаўся. Ну, да, ну вось так. Ну, можа быць, я сказаў, што магчыма, Владислав Фядосов, гэта казырная карта для Олега Радушкі, а можа быць, Грыбоўскі якраз такі ў той жа ролі выступіць для Ліды, хто яго ведае. У нас зусім хутка ўжо экватар другой паловы. Такая складаная гульня для дзвюх каманд. Парушылі зараз лічане правілы. Складаная, што у першай лізе, мне падаецца, лёгкіх, прахадных, як кажуць, такіх выпадках гульняў не бывае проста. Ну і тым болей, што пра настрой не трэба забывацца. На Днепр усе настройваюцца вельмі сур'ёзна. Ну, адняць ачкі у такой каманды, якая, ну, брэнд сапраўдны беларускага футбола. Хаця ён, канешне, уже такі цьмяны гэты брэнд. Я думаю, што ніхто крыўдзіцца на мяне не будзе. Ну, трэба, канешне, вяртаць былое, вяртаць тую славу, якая была у гэтага клуба. Ну і кіраўніцтва з новым старшынёй Дмітрием Чыгіром, канешне, будзе
імкнуцца гэта рабіць. Но ўжо гэта робіць. Да, ёсць там праблемы пэўныя ва ўзаемаадносінах новага старшыні і галоўнага трэнера Олега Радушкі. Аднак я думаю, што павінны ўсё ж такі разабрацца яны паміж сабой. Ну і час ўсё расставіць па сваіх месцах. Зараз выніку Дняпра ёсць, таму асаблівых, канешне, прэтэнзій Олегу Радушку і яго трэнерскаму штабу прад'явіць ну ніяк нельга. У атацы Ліда зараз Куцапалаў. У адзін дотык. Гэта Грыбоўскі удар па варотах. Ну і што там, была гульня рукой. Я так разумею. Хацелася паўтор пабачыць. Да, вось зараз і ён. Да, падгуляў, безумоўна, сабе рукой Александр Бурнос. І ось гэты жэст мы заўважылі Паўла Каранца. Маўляў, гэта гандбол. Трэба мяч Кірылу Вейдегеру вводзіць у гульню са штрафнога. 71-я хвіліна. Ось пакуль адзіную замену зрабіў Олег Радушка. Федосаў выйшаў, ну, адразу ж прынёс плён сваёй камандзе. Што будзе у лідскіх рэзервістаў Романа Грыбоўскага і Мікіты Карпука. Удар! Яшчэ адзін, і гэта ўжо 2-0. 71-я хвіліна. Артём Міраеўскі забівае другі мяч у вароты Яўгена Грэмзы. Ну, класны стрэл. Я ніколькі не сумняваюся, што ён будзе прэтэндаваць на гол месяца для магілёўскай каманды. Ну вось, давайте глядзець. Архіпа ў штрафную, удар у бліжні вугал Артёма Міраеўскага. Ну, напэўна, галкіперу ўсё ж такі прэтэнзіі прад'явіць можна. Бліжні вугал гэта тое, за што ён у адказе. І Міраеўскі зараз ось паказвае эмоцыі. Па-іншаму, напэўна, і быць не можа. Ну, па той гульні, якую мы назіраем з вами, я думаю, што ўжо другі мяч Дняпра, в прынцыпе, на 80% робіць дае адказ, хто ж пераможа ў гэтым матчы. Ну, будзем мы, канешне, яшчэ назіраць за тым, што ў нас адбывацца будзе на полі. Усяго толькі 72-я хвіліна. Па футбольных мерках яшчэ шмат часу у Ліды, каб адгуляцца. Удар Грыбоўскага блакуе зараз Фёдор Юркевіч. Самааддана гуляе гэты цэнтрдэф у матчы. Я думаю, што Артём Міраеўскі заслужыў гол. Вось зараз ён робіць перадачу на Федосава. Федосаў б'е на месцы Яўген Грэмза. Вось момант для рэзервіста. Ну так, 1+1, а? Якая б статыстыка была для Уладзіслава пасля выхада на замену? Ну, зараз крыху яму не пашанцавала ў гэтым эпізодзе. Ну, я думаю, што, канешне, вось у такой сітуацыі, калі лік 2-0 на карысць Дняпра, гаспадары будуць спакойна даводзіць гэтую гульню да перамогі. Павінны проста на класе гэта зрабіць. Клас ўсё ж такі сукупны, маю я на ўвазе. Гаспадароў ён больш высокі, чым гасцей з Ліды. Ну, у любым выпадку команда Алексея Добровольскага пакідае неблагое ўражанне па гэтым матчы. Ну і, ведаеце, нездарма яна ўсё ж такі на 5-м месцы знаходзіцца. 2 запар перамогі атрымала вось у мінулых турах над Дынамо Бдувкам і Бумпрамам. Ну, думаецца, што гэтая серыя пераможная яна завершыцца. А ў Дняпра працягнецца і ўжо яна будзе складаць, ну, калі сёння будуць набытыя 3 ачкі, будзе складаць ужо 5 матчаў. Не ўсё атрымлівалася на пачатку, ну я ўжо казаў пра гэта на пачатку сезона. Это і нічыя з Нівай, з Барановічамі, буйное паражэнне ад Юнікс Лабс.
Але, як кажуть, траўка подросла і ўжо іншая сітуацыя. Куцапалаў у штрафную. Грыбоўскі. Грыбоўскі назад. Василькевич. Василькевич б'е моцна, але недакладна. 15 хвілін застаецца у нас да заканчэння асноўнага часу. Ну, цікавая сітуацыя. Вось у протоколе больше футболистов резервистов у Лиды, чем у Днепра, хотя менавіта гаспадары Днепр, да, могилевцы, а у іх ось резервистов менее все ж таки. Застаюцца яшчэ. Давайте за гэтай атакай паназіраем. Ну тут было становішча па-за гульнёй, я так разумею. Хуценька мяч у гульню Евген Грэмза увёў. Ёсць Даніл Шапко, Владзіслаў Степаненко, Музафар Гурбанов, Артём Ласточкин, Павел Бардуков, Владзіслаў Тарасенко. Атака Лиды. И на место Юркевич. Отбиваются могилевцы, и за мяч не чіпляецца Фядосаў. Да, стали дзейнічаць, вось, я так разумею, два форварды. Могилевцы з выхадам Фядосава, гэтымі форвардамі выступаюць Владзіслаў і Артём Архіпаў. Ну, ось на стандарце гэта спрацавала. Зноў-такі. Архіпаў. Архіпаў. За ім Василькевич ідзе. Архіпаў спінай да чужых варот. Робіць перадачу на Пятрэнку. Пятрэнка ў адзін дотык б'е Міраеўскі. Ну, запаліў свечку над Дняпром. І над стадыёнам Спартак. Ну, все ж таки, да. Рака у крышачку у іншым баку. Не ў Днепр зараз біў Артём Міраеўскі, да, сапраўды. Грэмза мяч у гульню уводзіць. Ну што Ліда можа зараз прапанаваць саперніку? Пайсці ва-банк, пайсці ўжо так рызыкуючы, агаляючы тылы, пайсці наперад колькасна вялікім складам. Ну паглядзім, можа быць. Навал, той самы, класічны. Паназіраем. Магчыма. А можа быць не, Грыбоўскі. Ну цяжкавата. Мне так падаецца, што можа быць нават у Рамана ёсць лішняя вага. Так вось я прыглядаюся, ну марудна так перамяшчаецца ён па футбольным полі. Ну і пакуль што ось была ў яго адна магчымасць, біў ён, але Фёдор Юркевич заблакіраваў гэты удар. А больш так мы і не заўважалі, у прынцыпе, у актыўных дзеяннях Грыбоўскага. Што нельга сказаць пра Джэя Ёрмі. Ён зараз у гэтай атацы сябе праяўляе. Василькевич, прастрэл правага абаронцы. Ну і на месцы Глеб Вяршынін. Аут для Ліды. Зноў Марат Василькевич. Не трэба спяшацца, таму што будзе праводзіць Олег Радушка. Замену, да, выходзіць замест Артёма Міраеўскага, які ў нас забіў гол другі ў гэтым матчы. Выходзіць замест яго Павел Бардукоў. Ну і таксама пад 10-м нумарам Музафара Гурбанова мы вітаем на футбольным полі. Ён заменяе Даніла Жабракова. Да, здымае з гульні сваіх глядораў Олег Радушка. Зараз. Ну, ось і Жабракоў, і Міраеўскі зрабілі вынік сваімі трапнымі ударамі для Дняпра. Ну, у рэжыме лайф. Я ўсё ж такі рабіць ось такую абмоўку. Ось, буйным планам Музафар Гурбанов. Як і Павел Бардукоў, гэта тыя хлопцы, якіх узгадавала магілёўская зямля. Дзякуй вялікі трэнерам гэтых футбалістаў за тое, што ось выхавалі яны для клуба свайго горада іх. Ось такая атака Ліды. Ну, ніхто тут не адгукаўся на гэты кароткі пас. Ну, пас не атрымаўся. Тут больш, напэўна, вось так трэба акцэнты ставіць. Пас не атрымаўся у Василькевича. Удар па варотах. Бурноса міма. Да, Александр Бурнос з 8 галамі. Я паўтаруся. Узначальвае спіс бамбардзіраў Макслайн першай
лігі, але ў гэтым матчы можа быць нават гэта яго і першы удар па варотах. Ну вось і такое бывае. Ну я упэўнены, што Олег Радушка разам са сваімі паплечнікамі па трэнерскім штабе ось у тыднёвым цыкле звяртаў увагу сваіх футбалістаў на тое, як трэба перакусіць, як закрыць Александра Бурноса ось у матчы, які мы з вамі ў гэтую нядзелю назіраем. Сёння першы дзень лета, сябры, дзень аховы дзяцей, так што усіх віншую вось з гэтымі нагодамі. Ну, можа быць, будуць падставы павіншаваць якуюсьці з каманд вось па выніках гэтай гульні. Пакуль да перамогі ўсё ж такі Днепр бліжэй. Но Ліда у любым выпадку, вось хочацца мне сказаць, яна не скараецца. І гэта, канешне, мне вельмі імпануе. Шмат тых, хто назірае за гэтым матчам з Ліды, не хочацца, канешне, расчароўваць іх. І так, каб яны думалі, што я тут прытапліваю крыху за Днепр. Не, мне ўсё ж такі хочацца пахваліць і падначальных Алексея Добровольскага. Ну, ось з настроем у іх поўны парадак. Зараз парушыў правілы Уладзіслаў Фядосаў на Мараце Васількевічы і пабачыў гэта Павел Каранец. Хуценька разгулялі госці гэты мяч. Куцапалаў. Папярэчны пас, ну не трэба было Данілу так гуляць. Не трэба было. Гурбанов прачытаў гэтую перадачу. Зноў паветраная барацьба. Фядосаў і вёў якраз такі з Васількевічам. Фядосаў мяч страчвае ў рэшце рэшт. Джей Йормі на Куцапалава. Ось гэта перадача. Да? Там паміж футбалістамі было некалькі метраў, а Йормі па паветры мяч адправіў. Ну, дзіва дзіўнае. Такое, конечно, у мінорных лігах можна пабачыць. Ну, па-іншаму я зрэагаваць не мог. Да, ось эмоцыі крыху так прорваліся. Ну, всякае бывае, в прынцыпе, там, можа, мяч падскочыў, там, што заўгодна магло перашкодзіць. Мяч застаецца, тым не менш, у Ліды, ўсё нармальна. Грыбоўскі разварочваецца. Грыбоўскі, Архіпаў. Мяч у яго з ног все ж таки не выбівае. Карпович. Мяч страціў, ну і так вось. Расчаравана. Просто шагам, крокам пайшоў. Ну, пашанцавала, што гэты пас там не дайшоў да Уладзіслава Фядосава. 83-я хвіліна. Атрымліваецца, па 3 замены правялі галоўныя трэнеры. Знаете, ўсё ж такі, не, даруйце, 2 замены зрабіў Алексей Добровольскі. У адной паўзе выйшлі Роман Грыбоўскі і Мікіта Карпука мы ўвогуле не заўважаем. Ну а у Днепра з'явіліся Фядосаў, Бардукоў і Гурбанов. Яўген Грэмза. У цэнтр дакладна на Романа Грыбоўскага. Грыбоўскі гуляе на Карповіча. Той на Карпука, і ўсё на гэтым захлынаецца для Ліды. Карпук незаўважны. Карпук сваю каманду не узмацніў. А гэта удар Арцёма Пятрэнкі. Недакладны удар. Не падрыхтаваны, таму што. Да, бачу я здымачную групу праекта «Свой футбол». Да, ось зараз якраз такі абвестка на вашых экранах гэтага праекта выходзіць. Ён на YouTube-канале Асацыяцыі Беларуская федэрацыя футбола па аўторках. Ну і падводзіць вынікі ўсяго таго, што за тыдзень адбылося ў беларускім футболе. Самае цікавае, ну і адпаведна вось у наступны аўторак у чарговым выпуску праекта сюжэт вось з Магілёва, з матча Днепр-Ліда падрыхтуе Антон Шавярынаў. Бачу я яго зараз вось з аператарам за варотамі Яўгена Грэмза. Атака Дняпра. Падача ў штрафную. Музафар Гурбанов з мячом сустракаецца. Пас ідзе на Елагіна.
Што расіянін тут прадпрыме супраць Елагіна Джейёрмі. Елагін, прастрэл трэба, прастрэл Елагін робіць. Гурбанаў, Фядосаў, і ўсё ж такі выцарапваюць мяч з-пад ног магілёўскіх футбалістаў. У госці трэба спяшацца наперад, і гэта і робіць Даніэл Куцапалаў. Перавод безадрасны абсалютна ад Куцапалава. Да. Ну вось квінтэсенцыя, напэўна, таго, што мы пабачылі ў гэтым матчы. Апошняга паса, апошняга ўдара не хапае. Не хапае Лідзе. Джейёрмі. Можа быць, зараз штосьці прыдумаюць больш цікавыя лідскія гульцы. Джейёрмі у штрафной. Удар па варотах! Глеб Вяршынін на шляху паўстае гэтага мяча. Ну і, можа быць, і выратоўвае нават свае вароты, будзе вуглавы для Ліды, і спяшаецца Даніэл Куцапалаў. Яшчэ раз глядзім, ну ось скінуў мяч пад удар Карповічу, Джейёрмі, і толькі Глеб Вяршынін тут заступіўся за свайго галкіпера. А пайшоў, калі б мяч у далёкі вугал. Што было? Не ведаю, не ведаю. Ну і тут ужо зводзіць цягліцы футбалістам магілёўскай каманды. Не бачу я, хто там ляжыць на газоне. Перакрыў агляд мне Павел Каранец. Ну, я яму за гэта дарую, адразу скажу вам. Так што все нормально. Так, ну і зноў-такі у нас тут масавыя замены. Па два футбалісты у складзе адной і іншай каманды выйдуць зараз на футбольнае поле. Ось толькі б разабрацца. Толькі б разабрацца. Владзіслаў Тарасенко выйдзе пад 66-м нумарам. Гэта абаронца. Да, і ён заменяе Андрэя Капшева, які ў апорнай зоне дзейнічаў. Ну і таксама пад 7-м нумарам Уладзіслаў Сцепаненко замест Артёма Пятрэнкі. Вось замены ўжо ў канцоўцы асноўнага часу. За магілёўскімі ракіроўкамі разабраліся. Ну і дзякуй Богу цяпер, што датычыцца лічан. Ну тут адразу трайная замена. Бачу я пад другім нумарам Ягора Кананчука, пад 9-м Мікіту Шэпета і пад 19-м Руслана Аскера. Ось два апошнія футбалісты і прадстаўнікі расійскай федэрацыі. Ну, такіх шмат у Лідзе. Адразу вось чацвёра. Таргашова ўжо няма на футбольным полі. Ось застаецца Лазараў. Ну і да яго суайчыннікі далучаюцца Шэпет і Аскера. Ну і таксама Ягор Кананчук. Мяч у руках Кірыла Відыгера. Ну, Днепр ідзе да сваёй 5-й запар перамогі. Адпаведна, у каманды, калі так адбудзецца гэта перамога, стане ў актыве 23 ачкі. Ну і там цікава, як жа Орша і Белшына гуляюць. Пакуль 0-0 у гэтым вось матчы. Чаму я звяртаю на яго увагу? Ну, таму што Белшына на другой прыступцы. У нас атака Дняпра. Зараз падача пайшла Владзіслава Сцепаненкі, які толькі-толькі на полі з'явіўся. Гурбанаў аказаўся першым на падборы. Да, тут уже шмат замен, можна кагосьці зблытаць. Гурбанаў мяч атрымлівае ад Красіміра Капова. Ну і з Гурбанавым змагаўся да апошняга Замраджаба. Мяч з заліцкімі футбалістамі застаецца. Ну і што, яшчэ замены? Яшчэ! Гэта вось зараз тыя самыя замены, якія я анансаваў. Мне ўсё ж такі падалося, яны адбыліся. Так, ну, хто выходзіць на поле, я сказаў. Яго пакідае зараз Александр Бурнос. Вось сёння ён без гола. І ў яго актыве застаюцца тыя самыя 8 галоў. Таксама Еўген Карповіч сыходзіць. Ён сёння дзейнічаў у апорнай зоне. Ну, яшчэ аднаго футбаліста, ось, даруйце, сябры, не разгледзеў. Можа быць, зараз дыктар нам дапаможа. Давайте слухаць. Так, ну, Карповіч, Бурнос і Лазараў. Ось якраз такі капітан Ліды таксама саступіў месца на полі. Заканчивается основный час. Нагадываю, на 63-й хвилине пасля перадачы Владзіслава Фядосава вызначыўся галавой Ніл Жабракоў. Гэты момант узнік пасля
вуглавога, які падаваў Артём Міраеўскі. Ну і на 71-й хвіліне сам ужо Міраеўскі з перадачы Артёма Архіпова моцным і дакладным ударам у бліжні вугал сапсаваў настрой Яўгену Грэмзе. Ну вось такая, ведаеце, рабочая перамога у Дняпра у складанай гульні. Ну вось калі б стандарт не дапамог, да, на той самай шчаслівай для магілёўцаў 63-й хвіліне, калі б не зрабіў своечасова ракіроўку Олег Радушка, замяніўшы Жалезнікава на Фядосава, што б адбылося? Ну, зноў-такі, гэта ўмоўны лад, мы да яго вельмі рэдка звяртаемся, а ўвогуле не павінны, бо яго не церпіць спорт. Все адбылося так, як і павінна быць. Засмучаныя, канешне ж, заўзятары лідскай каманды. Падпісаны я на іх тэлеграм-канал. Заўзятараў Ліды, я так разумею, што яны яго вядуцца. Может быть, гэта і афіцыйны рэсурс Ліды. Па шчырасці не ведаю. Ну, вось буду за ім сачыць, якая будзе рэакцыя на гэты вось вынік тут у Магілёве. Я так разумею, што 3 хвіліны як мінімум перагуляныя будуць у гэтым другім тайме. Падача Джэй Йормі! Як было небяспечна! Йормі падаваў, адгукнуўся там. Падаецца, Азам Раджабаў. Калі б ён скінуў мяч туды дакладна на свайго партнёра, які там быў па створы варот, адкрываўся. Ох, былі праблемы. Былі праблемы ў Відыгера. Ну і, канешне ж, галкіпер, якога сёння было, ну, будзем шчырымі, не шмат працы. Рыхтуецца мяч у гульню ўвесці. Тут парушыў правілы Артём Архіпаў на Ягоры Кананчуке. Да, Кананчук гэта абаронца, но ось якраз таки ён і замяніў Антона Лазарова. Ужо Алексей Дабравольскі пайшоў на гэтай ракіроўкі, разумеючы, ну, на апошняй ракіроўкі трайную, да? Разумеючы, што з пункту погляду выніку тут все зразумела і трэба, канешне, даць гульнявую практыку сваім рэзервістам. Ну, таму і выйшлі. Шэпета, Скераў і Кананчук. Лідскія гульцы правілы парушылі. Мяч усталёўвае Юркевич, а ў гульню уводзіць Красімір Капаў. Направа ён гуляе на Музафара Гурбанова. Ну, няблага, в прынцыпе, у гульню увайшоў. Музафар энергію сваёй камандзе, безумоўна, даў. Вельмі малады футбаліст. Музафар 2006 года нараджэння. Закід. Першы на падборы Артём Архіпаў. Ну, мяч пайшоў так не вельмі зручна на яго. Туды на грудзі, на галаву. Цяпер ужо Архіпаў з мячом сустракаецца на фланзе. Вот так выкштальцона на Елагіна. Ах, калі перадача гэтая прайшла. Ох, было б, канешне, вельмі эфектна. Но гэтага не адбылося. Заканчваецца ўжо апошнія з кампенсаваных хвілін. Ох, а тут у нас спрэчка ідзе паміж памочнікам арбітра і Данілам Куцапалавым. Ну і вось за гэта, таксама за тое, што адкінуў мяч Куцапалаў, папярэджанне дае Данілу Павел Каранец. Ну, такім чынам у нас вось па гэтым паказчыку па папярэджаннях 1-1. Даніл Жабракоў і Куцапалаў, адпаведна. Ну, вось навошта было ўжо ў канцы матча спрачацца, да, Куцапалаў вось там з Віктарам Фаміным. Ну, незадаволены ты, аднак вось гэтыя жоўтыя карткі, яны потым могуць спрацаваць табе не на карысць. Так што трэба утаймоўваць свае эмоцыі, умець гэта рабіць. Ось ёсць над чым падумаць Куцапалаву. Уже 4-я кампенсаваная хвіліна ідзе, закід са штрафнога. Фядосаў гуляе галавой, з мячом сустракаецца зараз Сцепаненка, аднак прайсці не давядзецца яму Васількевіча. Хуценька Грэмза налева гуляе. Ну, можа яшчэ на одну атаку хопіць часу Лідзе. Мяч у цэнтры поля. Просіць зараз Аскераў пас ад партнёра. Партнёр згуляў больш востра
Будзе удар па воротах, да, адбываецца, Куцапалаў яго нанёс, ну і думаю, што гэта апошні удар у нашым матчы. Да, сапраўды дае свісток Павел Каранец, 2-0, перамога у складаным матчы Дняпра над Лідай, 2-0, 63 хвіліна Даніл Жабракоў, 71 Арцём Міраеўскі. Віншую Днепр з перамогай. Сябры, дзякую вялікі вам за ўвагу. Андрэй Ільеня для вас працаваў. Усяго добрага. Пачуемся на матчах беларускага футбола. Да пабачэння, беражыце сябе.